аўтару ўдаецца настолькі творча, настолькі яскрава паказаць нейкую з'яву, то это толькі плюс аўтару. Значыць, ён ведае тэму, якую апісвае, якую распрацоўвае. І, в прынцыпе, і ўсё. І за гэта... Понял вашу позицию. А с выводами комиссии вы согласны или нет? Безусловно, не. Я только о содержании текста, не о том, что этот текст является литературным, именно о содержании, о том, что эксперты пришли к заключению, о том, что в содержании текста содержится пропаганда или наличие признаков проявления экстремизма, как указано в заключении. Я прачытаў яго, там, па-першае, шкада, што не разгорнута, там агульнае меркаванне экспертаў, нават мне, як аўтару, не зразумела, у якім канкрэтна тэксце гэтыя з трох. Бо тут агульная назва, якая даецца пры... В прынцыпе, это агульная практыка пры публікацыі. Нейкія бярэцца, калі некалькі тэкстаў, то бярэцца нейкая агульная назва. Поэтому, в любым выпадку я не могу згадзіцца, таму што это згадзіцца тады рабіць прэцэдэнт, і тады я ўжо сабе буду як аўтар ставіць нейкія пры друкаванні, разумееце, тэкстаў я буду глядзець. За гэта я уже был суджаны, про гэта нельга писать, про тое нельга. Вы упоминали о том, что в 96 году были осуждены. Так. Это за эти тексты или за... Невядома, гэта ж написаны пазней. За верш, так само, тая ж самая гісторыя. Еще что-нибудь вы желаете сказать? Толькі, што я магу сказаць, яшчэ глыбей разгарнуць, таму што ў грамадстве ёсць экстрэмізм, это не адна тэма, якая разглядаецца, скажем, я таксама лічу сябе нядрэнным што да апісання, скажем, любоўнай лірыкі, і тут можна пры жаданні ў маіх тэкстах, якія ўжо ёсць апублікаваныя, знайсці парнаграфію, выбачайце. Это ж таксама абсалютна можна разглядаць як распаўсюджванне непажаданай, значыць, прадукцыі парнаграфічнай зместу. Вось. Так, калі яшчэ можна, я это лічу, што это да тэмы нашай, так супала, не палічыце, што я спецыяльна, зрэшты, ваша справа, але я якраз у гэты момант прачытаў свайго калегу і земляка, правда, з якім у нас 50 гадоў розніцы было, ён 12 года нараджэння, я 62-го, а я маю на ўвазе Максіма Танка, Евгена Скурко. Ён таксама з Мядзельшчыны, як і маё дзяцінства на Мядзельшчыне прайшло. Мы вельмі блізка, нашы сядзібы, нашы хутары былі. І тады гэта была заходняя Беларусь. Ён у маладым веку уступіў у КПЗБ, камуністычную партыю заходняй Беларусі, якая была сапраўды партыяй, сапраўды, як я лічу, камуністычнай, якая змагалася за, што называецца, правы народу беларускага, які знаходзіўся тады пад польскай акупацыяй. І вось хачу зачытаць абсалютна да нашай тэмы. Прыйшлі весткі з Вільні аб новых арыштах, ссылках у Бярозу, разгуле цэнзуры. Ці не стане час, калі можна будзе напісаць усю праўду? Зараз дазваляюць пісаць толькі аб рэчах прыемных для начальства, але кароткі век гэтых твораў. Можна пісаць і аб непрыемных з'явах у жыцці, але тады вельмі кароткі век аўтара. Разумееце, с одной розніцай, я хочу дакладніць, тады
мы былі пад палякамі, як это ў народзе кажуць, без не выкарыстоўваючы слова акупацыя. Вось і сапраўды і гінулі, і паміралі людзі, і гэта вельмі цікавая і мала яшчэ даследавана, як я лічу, як аўтар, частка нашай гісторыі. Але вось прыходзіцца канстатаваць, што шкада, што зараз у час, калі мы этой самай незалежнасці дасягнулі, прыходзіцца паўтараць следам за Максімам Танкам, дарэчы, народным паэтам Беларусі. У 60-е гады яму нададзена это званне. Паўтараць вось такія, паўтараюцца такія сітуацыі, якія паўтараліся за польскім часам. В принципе, все. Хорошо, спасибо. Присаживайтесь. Суд переходит к исследованию письменных материалов. Экспертное заключение Минской областной экспертной комиссии по оценке информационной продукции от 18 апреля 2019 года, согласно которому в распоряжении экспертов предоставлено